Поліцкім раёне на прадпрыемстве, якое займаецца вытворчасцю рытуальнай прадукцыі, успыхнуў пажар. Людзі, якія былі ў будынку на момант узгарання, самастойна пакінулі яго яшчэ да прыбыцця выратавальнікаў на месца здарэння. Як высветлілася пазней, калі успыхнула полымя, у будынку па вуліцы Неўскага знаходзіліся 6 чалавек. Ніхто з іх не пацярпеў, аднак пажар поўнасцю знішчыў дах, станкі і прадукцыю прадпрыемства. Найбольш верагодным ачагом узгарання магла аказацца устаноўленая ў будынку печ. Дакладныя абставіны здарэння зараз высвятляюцца. 8 пожарных расчетов справились с огнем. Удалось защитить от пожара рядом расположенные строения, а также автотранспорт фирмы, занимающейся грузоперевозками. Огнем уничтожена кровля повреждено перекрытие на площади 500 квадратных метров и 5 деревообрабатывающих станков, а также продукция, которая находилась в здании. Пострадавших людей нет. Основная рассматриваемая версия причины пожара – нарушение правил эксплуатации печей, теплогенерирующих агрегатов и устройств.